Один з гэтых вагонаў адправіцца ў Казахстан, другі ў расійскую сталіцу. Зараз маставы кран падымае 4 тоны грузу. Сёлета ў Маскву адгрузілі ўжо 1800 тон ліцця. Украіна, Азербайджан, Літва, Фінлянда і Славакія. Гэта таксама пастаянныя пакупнікі прадукцыі цэнтраліта. Хутка да іх павінна далучыцца Чэхія. У планах уключэння ў гэты спіс Іспаніі, Італіі і Францыі. Бо дарожная арматура, а таксама ліццё для станка і машынабудавання, якія гатовы прапанаваць патэнцыяльным пакупнікам на заводзе, высокай якасці і прымальнага кошту. Завод «Централит» является как бы частично сезонным. Есть сезонные виды продукции, это дорожная арматура и продукция для градостроения. По началу весны объемы резко увеличились и пошли хорошие отгрузки. При борьбе с конкурентами берем ценой, качеством, нашей мобильностью и сроками изготовления. Мінімальнымі. Здараецца зразумела, што пэўнае прадпрыемства здолела знізіць сабе кошт, але мае шматмільярдныя даўгі. На цэнтраліце не толькі па выніках работы ў першым квартале азначана зніжэнне вытворчых затрат, але і працуюць рэнтабельна. Гэта значыць, даўгі адсутнічаюць. З пачатку года экспарт прадукцыі на заводзе перавысіў 2,5 мільёны долараў, а яе сабе кошт зніжаны на 5%. У лічбах гэта звыш мільярду рублёў. Акрамя таго, у першым квартале атрымалася выйсці на рэнтабельнасць працы на ўзроўні звыш 6,5%. У сегодняшних экономичных умовах это вельми добрые показчики. Предприятие сработало с прибылью 4,5 миллиарда, ну и чистая прибыль 2 миллиарда. То есть достаточно высокий уровень позволяет предприятию также не иметь ни задолженности по платежам ни в бюджет, ни по заработной плате, ни также нет задолженности по оплате за энергоресурсы. Паказчык па энергазберажэнні сёлета склаў амаль мінус 9% пры заданні 3,5%. Дарэчы, доля энерганосьбітаў у складзе сабекошту прадукцыі цэнтраліта перавышае 20%. Гэта адзін з самых высокіх паказчыкаў Беларусі. Таму так важна зніжаць менавіта гэтыя выдаткі. Напрыклад, тут адмовіліся ад эксплуатацыі дарагіх газавых катлоў і замянілі іх на тыя, што працуюць на мясцовых відах паліва. Яшчэ адзін затратны працэс – сушка пяску. Тут таксама адбылася аптымізацыя працэсу. Каб яго высушыць да неабходнай вільготнасці, зараз траціцца значна менш кубаметраў газу. Мы внедрілі энергаэфектыўныя гарэлкі з камп'ютарным суправаджэннем, когда камп'ютар по максімуму исключае чалавечы фактар, заставляе гарэлкі гарэць з мінімальна возможным количеством газа, но тем не менее позволяющим высушить песок до нужных требований. Мы уменьшили до 40% потребления газа на этом переделе, и вместо 25 метров кубических на тонну песка мы сейчас потребляем 17-18 метров кубических. Марина Северьянова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».